Выбух у столичным метро. Ён адбыўся на станцыі Кастрычніцкая ў 18:01. У нашай карэспандэнты, які працуе зараз у сталічнай падземцы, ёсць інфармацыя аб адным загінуўшым. Па непацверджаных звестках ахвяр болей. Пацярпелі таксама па папярэдніх даных каля 20 чалавек, у іх рэзаныя раны і аглушэнні. Выбух адбыўся на платформе Кастрычніцкай, адтуль эвакуіравалі пасажыраў, станцыя моцна задымлена. Дым выходзіць з падземных пераходаў. На месца здарэння працуюць пажарныя, ўрачы і міліцыя. Аб прычынах выбуху пакуль невядома, паведаміў памочнік начальніка Мінскага ўправлення МНС Віталь Дзямбоўскі. На месцы працуе наш карэспандэнт, усе падрабязнасці ў наступных выпусках. Адзначым, з-за выбуху зараз не працуе першая лінія мінскага метро. Гэтыя кадры мы атрымалі літаральна некалькі хвілін таму. Так зараз выглядае станцыя метро Маскоўская. Наогул метро не працуе, на дзвярах аб'ява па тэхнічных прычынах. Людзі не могуць трапіць на платформу. Что Кастрычніцкий путь закрыт полностью, вся линия, и был взорван вагон. Прыпынкі грамадскага транспарту перапоўнены, аўтобусы ледзь паспяваюць забіраць пасажыраў. Па праспекце Незалежнасці ў напрамку цэнтра едзе шмат машын хуткай дапамогі і аператыўных служб. Нашы карэспандэнты працуюць на месцы здарэння. Больш дакладную інфармацыю аб колькасці пацярпелых і прычынах выбуху раскажуць мае калегі ў найбліжэйшых выпусках навін.